Може, яшчэ больш святла ўключыць? Трэба паспрабаваць. Ой, ці гэта не дапаможа? Что ж такое придумать? Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Привитание, дядулечка. Ой. Салют, детки. А это кто? Ці не топа з люстерком ховається, ці хто Ну, это? топа. Ну, хто ж яшчэ? А чого ти у люстерка уліп? У мяне важная справа. О, ти на вечеринку збираєшся? Да на якую вечеринку? Ну, что вы такое придумали? Ці твой тварик на сонечку подгорел, і ти його так розглядаєш. Дай я уважливо на тебе погляджу. Ой, ну вось так заўсёды. Многие мне кажут, что я на сонейку подгорел, а я ніколечки не подгорел. Я сегодня увесь день от сонейка ховался. Тады, можа, ты розныя варыянты прычоскі сабе падбіраеш. Гэта цудоўна, калі дзеці сочаць за сваёй прычоскай. Усе ведаюць, што трэба быць акуратным. Я не только прическу хочу змянить. Ага. Я хочу увесь змяниться. Ух ты, так адразу і увесь. Менавіта так. О, смелае рашэнне. Мне надокучило, что меня все пытаются. Чи не подгорел я на сонейку? І як ты вырашыў змяніцца? Я хочу стать белым мишком. Нішто сабе. Я нават попросил своего свояка с полночи дослать мне белое футро. О, і ён даслаў? О, вот оно. А, вось. Ну, поглядим. Так. Ой. Давай сюди. Так. О. Які мішка. А гэта што? А гэта футра. Давай примерим. Ось, поглядим, яким ты будешь. О. А? Ну что, подобается? Ой, ніяк не звикла. Покрутіся ще раз, погляд. О. Ой, цудовний вигляд, такий святочний. Ну, святочний, правда, тільки ти зусім інакш виглядаєш. Во, ось гэта мне і треба було. О, а ці зручно тобі у новому вобразі? Ой, ну на самой справі доволі спякотно, але я буду триматися. Мої ж свояки ніяк справляються. От ти, напевно, забився, що твої свояки, білі мішки, живуть на холодній півночі. І їм у такої футри вельми комфортно. Ага, трошки забився. Але нічого, я потерплю. А коли стане зовсім горячо, буду охолоджуватися. І як? Може, веєром? А? Ой, гэта добра. Але, напэўна, спатрэбіцца вельмі вялікі веер. Звычайны не зможа зрабіць паўночны вецер. Ну, тады трэба цябе на некаторы час у халадзільнік пасадзіць. О, не-не-не, я змерзну і ператваруся ў мороженое. Такое салодкае і халоднае. Табе так не падабаецца? Не, спачатку я заморожуся, як сапраўднае мороженое, а пасля растану і буду не мороженым, не мішкам, а звычайнай лужынай у калыханцы. Ой. Не, тады не трэба цябе засоўваць у халадзільнік. Я лепш сам буду больш мороженага есці. І смачна, і прахалода. О, цудоўная летняя ідэя. Толькі глядзі, каб сваё новае футра не запэцкаць. І праўда, да белага чамусьці уся гразь вельмі хутка чапляецца. Ты будзь гатовы, што табе трэба часцей будзе прымаць ванну. А потым доўга сушыцца. І ўвесь час глядзецца ў люстэрка, каб правяраць, ці не з'явіліся плямкі. Фух, гэта ж прыйдзецца толькі перад люстэркам і стаяць. Ну, ты ж сам захацеў стаць белым мішкам. Ды яшчэ трэба не забывацца на панамку, таму што беламу мішку лягчэй абгарэць на соненьку. Ой, дядулечка добрадзей, ну столькі ўсяго, ну як гэта ўсё запомніць? О, трэба пастарацца, калі ты так вырашыў змяніць знешнасць. Гэта ўсё?
Ці яшчэ штосьці трэба запомніць. Ну, калі ты хочаш быць белым мішкам, табе давядзецца заняцца плаваннем, бо твае паўночныя сваякі добрыя плыўцы. Ну, з гэтым я спраўлюся. І яшчэ на самае галоўнае забыўся. Белыя мішкі не вельмі любяць салодкае. Яны частуюцца рыбай і марской капустай. Зусім я гэта не люблю. Ну, тады ў цябе не атрымаецца быць сапраўдным белым мішкам. Ой, дзядуля добраты, Ага. я тут подумал. Ну-ну. Звычайным мядзведзям быць прасцей. Не трэба парыцца ў такой цёплай шубе, не будзеш пэцкацца ўвесь час, ды і мёдам паласавацца можна у любы момант. А белыя мішкі лічаць, што быць бурым мядзведзікам вельмі складана. Ой, а што ж мне рабіць? Ну, вырашай сам, толькі падрыхтуйся, што цябе не адразу будуць пазнаваць. Некаторы час давядзецца ўсім тлумачыць, што здарылася з тваёй знешнасцю. Усё, здымаю гэтае футра і застануся звычайным мішкам з калыханкі. Фу, ой, добренька стала. Топа, калі ты хочаш змяніцца і быць падобным да кагосьці, лепш пераймаць добрыя звычкі і ўменні. А гэта як? Белыя мішкі, напрыклад, добра плаваюць. І ты займіся спортом. Ну, гэта можна. Паўночныя мядзведзі карысную ежу ядуць. І ты так паспрабуй. Будзе складана, але гэта ж карысна. Вельмі карысныя звычкі можна пераймаць колькі заўгодна. Дзядуля добраты, Ага. а глядзець перад сном цікавы мульцік, гэта добрая звычка? Ой, вельмі добрая. Зараз мы яго і паглядзім. Ну вось, а зараз, дзетачкі, мае любыя кветачкі, час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. І глядзець цікавыя сны. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.